Інтэрнэт-апытанне застаецца самым папулярным спосабам прыняць удзел у перапісе насельніцтва 2019. Па інфармацыі Нацыянальнага статыстычнага камітэта Рэспублікі Беларусь, на гэты час удзел у кампаніі менавіта такім спосабам прынялі амаль 590 тысяч беларусаў. Усяго звесткі аб сабе ў бягучую кампанію па ўліку насельніцтва ўжо пакінулі 1,180 тысяч жыхароў краіны. Акцэнт на інтэрнэт перапіс робяць і жыхары Гродзеншчыны. Вядома, што такі спосаб удзелу ў перапісе ў большасці абіраюць офісныя работнікі, супрацоўнікі кампаній і фірм. Акрамя таго, працоўныя калектывы Гродзенскай вобласці ў складзе мабільных груп наведвае часовы перапісны персанал. Вядома, што з 4 кастрычніка звыш 1000 перапісчыкаў пабывалі на больш чым 300 прадпрыемствах і арганізацыях рэгіёна. Да слова, работнікі абласнога статыстычнага камітэта аказваюць дапамогу ў праходжанні перапісу праз інтэрнэт. З гэтай мэтай яны ўжо наведалі 137 арганізацый, з іх 24 у абласным цэнтры.